У сярэдзіне 12-го стагоддзя смаленскае княства, якое да гэтага часу адставала ў развіцці ад полацкага, пачынае набіраць моц. Князі Расціславічы занялі ключавыя пазіцыі ў кіраванні княствамі Русі, а Смаленск становіцца культурным цэнтрам усходнярускіх земляў. І заслуга ў гэтым найперш належыць гэтаму чалавеку. Князь Расціслаў Мсціславіч займаў смаленскі пасад болей 30 гадоў, з 1127 до 1159. Абапіраючыся на падтрымку веча, ён патушыў удзельныя ўсобіцы і набыў значны ўплыў на Полацк, Новгарад і Кіяў. Смаленск вельмі цікавы горад, вельмі цікавая зямля. Горад узнік на вадападзеле паміж басейнам балтыйскім і басейнам дняпроўскім, на шляху вялікім з варагаў у грэкі, якраз у зручным месцы для пераправаў, волакаў. З аднаго басейна, з басейна балтыйскага, да рэкаў басейна Морза Чорнага. Тут узнік Смаленск, тут ён разбагацеў. Тут менавіта разбагацеў на вялікім міжнародным гандлі. А багатство горада гандлёвага ў сярэднявечча залежала ад велічыні адрэзку гандлёвага шляху, вялікага шляху гандлёвага, які ён кантраляваў. На лепшыя часы росквіту сярэднявечнага Смаленска это 12 стагоддзя. Па-першае, ён пазбавіўся залежнасці ад кіеўскага княства, стаў самастойным горадам-дзяржавай. Па-другое, з'явілася такая выбітная асоба на чале дзяржавы, як Расціслаў Мсціслававіч. Часта бывае так у гісторыі, што на чале дзяржавы становіцца чалавек не толькі выбітны палітык, вайсковец, але і культурны чалавек. Вот гэты князь адзначыўся як мецэнат культуры і навукі. Это вельмі важна. Не толькі ваяваў, забіваў, захопліваў багацце, далучаў землі, але развіваў навуку і культуру. І гэтым ён найбольш будзе слаўны. І па гэтаму яго трэба ўслаўляць у нашай гісторыі. Смаленскае княства ў гэты час дасягае найбольшых памераў, даходзячы на ўсходзе да сярэдняга цячэння ракі Масквы, а на захадзе улучаючы Воршу і Копысь. Адасабленне смаленскага княства і паступовае эканамічнае і палітычнае яго ўзмацненне сведчыла пра цэнтральнае становішча княства ў рэгіёне. У 1136 годзе князем Расціславам было заснаванае смаленскае епіскапства. Засяродзіўшы ў сваіх руках гандаль па Дзвіне, Смаленск становіцца адным з буйнейшых гандлёвых цэнтраў Русі. Пра гэта сведчыць дагавор Смаленска, Полацка і Віцебска з Рыгаю і Готскім берагам 1229 года. Важнай прычынай узвышэння смаленскай зямлі былі ўдалыя дачыненні князя Расціслава з суседнімі княствамі. З Кіевам, напрыклад, важна было захоўваць прыязныя адносіны, бо ў адваротным выпадку прыдняпроўскія землі, праз якія праходзіў вялікі гандлёвы шлях, маглі стаць аб'ектам агрэсіі. З Полацкам жа і Новгарадам сітуацыя выглядала інакш. Тут Расціслаў імкнуўся максімальна ўмешвацца ў іх унутраныя справы, тым самым аслабляць і паступова пашыраць свой уплыў. І трэба сказаць, не беспаспяхова. Пра гэта сведчаць падзеі 1138 году, калі Смаленск разам з Кіевам выступае супраць новгародскай зямлі, якая адмовілася прыняць на княжанне брата Расціслава. Але Расціслаў дбаў не толькі аб умацаванні ўлады і пашырэнні ўласнага ўплыву на суседнія землі. З імем смаленскага князя звязаны высокі культурны ўздым гэтай зямлі. У 1146 годзе ў Смаленск будуецца Барысаглебскі сабор і царква Пятра і Паўла на Градзянцы. Гэта адні з больш чым 10 мураваных бажніц, што былі ў той час у горадзе.
Гаворачы пра культуру Смаленска часоў князя Расціслава Мсціславіча, на першае месца мы, безумоўна, паставім манументальнае дойлідства. Пры гэтым трэба адзначыць, што калі першыя храмы ў Смаленску будаваліся паводле стандартаў Кіева, і архітэктура смаленская была вельмі залежная, яна вельмі наследавала кіеўскую традыцыю, што і адрознівала ад полацкай ці гарадзенскай архітэктуры, дык вельмі хутка пры княжанні таго ж Расціслава дойліды смаленскія пачалі і ў формах мастацкіх, і ў тэхніцы будаўнічай адыходзіць ад узораў кіеўскіх, і тут паўстала самастойная архітэктурная школа смаленская, якую выдзеліў яшчэ адзін з першых даследчыкаў старабеларускага мастацтва Шчакаціхін. Разам з гэтым у Смаленску адчыняюцца манастырскія школы, перапісваюцца і перакладаюцца кнігі, працуе славянская вучэльня. У гэты час жывуць і твораць Клім Смаляціч і Аўрам Смаленскі. Славянская вучэльня, заснаваная князем Расціславам у 1130 годзе, з'яўляецца першай на беларускіх землях гуманітарнай школай універсітэцкага тыпу. Сведчаннем высокага развіцця культуры смаленскай зямлі з'яўляюцца помнікі дойлідства, літаратуры і летапісання, а таксама жывапіс. Ну і, безумоўна, мы павінны згадаць пра адну з галоўных праваслаўных святыняў Беларусі і Расіі, пра славуты абраз Маці Божай, смаленскую Адзігітрыю, які, паводле легенды, быў створаны яшчэ евангелістам Лукой і да 11 стагоддзя знаходзіўся ў Канстантинопалі, а потым яго прывёз у Смаленск і змясціў у Успенскім саборы Владзімір Манамах. Археалагічныя даследаванні сведчаць пра шырокі распаўсюд пісьменства ў смаленскім княстве. Прычым не толькі сярод арыстакраты і святарства, але і сярод купцоў і простых рамеснікаў. Пра гэта сведчаць надпісы на керамічным посудзе, на драўляных і касцяных побытавых рэчах, на ювелірных вырабах. Распаўсюд пісьмовасці то звычайная справа ў гандлёвых паселішчах, таму што пісьмовасць неабходна для вядзення далёкасяжных гандлёвых аперацый. Гэты гандаль, вялікі гандаль, уцягваў усё большыя слаі насельніцтва, у тым ліку Смаленска, ад баяраў вышэйшых да сацыяльных нізоў. Усе нешта з гэтага мелі. Усе павінны былі пісаць, умець пісаць, каб даручыць некаму нешта прывезці, каб даць распіску на нейкую маёмасць, на нейкія грошы. І вось гэтае распаўсюджанне пісьмовасці сярод розных слаёў змушала да пошукаў таннага матэрыялу для пісьма. І гэтым матэрыялам была бяроста. Таму вядомыя берасцяныя граматы найбольш у Вялікім Новгарадзе это сапраўды гандлёвы волат, так і ў Смаленску, некаторых іншых беларускіх гарадах. Вось это вот танны матэрыял для пісьма, это сведчанне пра распаўсюд пісьмовасці сярод шырокіх слаёў насельніцтва. Пергамент, з якога ў той час рабілі кнігі, быў занадта дарагі. Таму месцічы для запісаў карысталіся бярозавай карой, якая была вельмі зручным і даступным матэрыялам. З-за шырокага выкарыстання фактычна на ўсёй тэрыторыі Беларусі гісторыкі часта называюць бяросту славянскім папірусам. 12 стагоддзя становіцца часам росквіту смаленскага княства. Князь Расціслаў Мсціславіч умела выкарыстаў усе спрыяльныя для гэта гістарычныя ўмовы. Цэнтральнае становішча ў рэгіёне стала вынікам тэрытарыяльных далучэнняў і культурных здабыткаў. Але ўжо праз стагоддзя пачнецца феадальнае адрабненне смаленскай зямлі, а праз 2 яно ўвойдзе ў склад Вялікага княства літоўскага.